Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Прывітанне, сябры. Памятаеце тую славутую фразу «Ці любіце вы тэатр так, як люблю яго я». Гэтую фразу мог бы паўтарыць мой сённяшні суразмоўца, а зараз я вас з ім пазнаёмлю. Яго цытата «Наша школа, наш тэатральны кірунак бярэцца на ўзбраенне ва ўсім свеце». Гэта кажа мой сённяшні госць, прафесар кафедры рэжысуры Акадэміі мастацтваў, кандыдат мастацтвазнаўства, вядомы тэатральны рэжысёр Рыгор Баравік. Вітаю, Рыгор Иванович. Добрый день. Рыгор Баравік – тэатральны рэжысёр. Нарадзіўся ў 1939 годзе. У 1966 скончыў Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут па спецыяльнасці рэжысура драмы, пасля чаго паставіў у беларускіх тэатрах творы нацыянальнай класікі і сучаснай драматургіі. Скончыў аспірантуру пры інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклора Акадэміі навук БССР. Працаваў галоўным рэжысёрам Беларускага рэспубліканскага тэатра юнага гледача, а ў 1985 годзе стварыў маладзёжны тэатр. На яго творчым рахунку больш за 100 спектакляў. З 1994 года выкладаў у Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтваў, а з 1999 года працуе в Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтва. Там стварыў кафедру рэжысуры, якую ўзначальваў і дзе з 2012 года працуе ў якасці прафесара, аўтар шэрагу манаграфій і метадычных дапаможнікаў. Мае шмат узнагарод, у тым ліку медаль Францыска Скарыны за 2020 год. За перыяд вашай педагагічнай дзейнасці вы падрыхтавалі вялікую колькасць рэжысёраў, заслужаных і народных артыстаў. Вот вы зараз настаўнік, а хто былі вашымі настаўнікамі? Мои наставники – это Дмитрий Алексеевич Орлов, народный артист Беларуси. Это мой кіраўнік курса был. Моими наставниками у свой час была Вера Павловна Редлих. Пасля гэтага моими наставниками, як гэта не дзіўна, был Миколай Охлопков. Справа в тым, что я нават у его знакамітай Медеі играл роль міма. Вось, и он меня похвалил за это. Вот и потом я вельмі так, мне сподобался его стиль, и его накірунок, так сказать, и я нават подражал его творчасці, ну и так далее. Акрамя того, что был основный наставник, жыццё и подкидывал, як кажуть, и іншыя знакамітыя асобы, такие як Акимов, такие як Товстоногов, такие як Ефрос. И, конечно, сярод гэтых величин выделяется Олег Николаевич Ефремов. Мне пропоновали стажироваться у Любимого, але я полічыў, что я хочу быть у сучасніку. Але калі я сабраўся, так оказалось, что Ефремов уже перайшоў с участника в Амхат. Ну, таким чынам, так сказать, мы сустрэліся, познаёмились. Это была первая такая сустрэча и знаёмство. И ён пацікаўся, як я адношусь до творчасці Василя Быкова. И вот на этом мы сошлись, и он сказал: хочешь ставить пьесу его «Апошні шанс»? Я говорю: конечно, хочу. Вот так, так сказать, я начал працаваць над этим спектаклем. Дарэчы, з Быкавым вы узгаднялі, вот, так сказать, некие моменты, связанные со спектаклем. Так, да. Справа в том, что пьеса была, ну, такая, это первый вариант, и Быков ее пропоновал. И он сказал, что я в драматургии не вельми разумею. Вот я написал, вот вы робите, что вы хотите. А традиция в Амхате была такая, что над первой пьесой драматурга, ну, працавали недзе год и два. И вядома, что все репетиции, так сказать, были построены вот на это. В адрозненні от іншых театров, где режиссер одразу ставил спектакль, там принцип был такие: обмеркование. Это такие беседы были,
адзін з адным, артыста з рэжысёрам, артыст з артыстам і так далей, і так далей. І вось там узнікала вось гэтая драматургія. Мы падрыхтавалі вашы цытаты. Ёсць тэатры, для якіх паняцце сучаснасці зведзена да звычайнай злабадзённасці. Ну вось вашы спектаклі, якія былі пастаўлены не толькі ў Беларусі, але былі і ў Малдове пастаўлены, і ў іншых тэатрах. Што засталося з беларускай класікі? Якая беларуская класіка, на ваш погляд, злабадзённа і сёння? Ну вось узяць, напрыклад, такую п'есу, як «Пінская шляхта». У свой час я яе ставіў у тэатры юнага гледача. А гэта быў такі перыяд, 90-е гады, калі вельмі было балюча з гэтай каляровай калбасой. І сіняя, і жоўтая, і гэтак далей. Я это не памятаю уже. Вот гэта такі быў час, разумееце? А в гэты час у «Звязде» былі частушкі. Ведаеце, да? Там 100 з такіх частушак і так далей. І я гэта неяк аб'яднаў і частушкі, і гэту драматургію, і такая, і ўвёў два персонажы, якія спявалі гэтыя частушкі, апранутыя ў нацыянальную вопратку, ён і яна. І вось яны нейкі такі сказ рабілі пра жыццё, пра сучаснае жыццё, і як матыў, як аргумент, гэта быў сам спектакль, так сказать. Ён быў такі сатырычны, безумоўна, што... Ну, гэта ўвогуле сатыра, па задуме сатыра. І ён скончыўся так, што из-пад поля, из-пад сцэны тэатра юнага гледача открываўся люк, і оттуда появлялася статуя свабоды з бананам у руцэ. А потым, так сказать, вопратка знімала гэта свабода, і аказвалася, і звучала мелодыя ламбады. Вы памятаеце, па тым часе яна была вельмі такая модная. Безумоўна, так сказать, я ні одного слова не скараціў Дуня Марцинкевича, але я ўсё это упакаваў такую рэжысёрскую структуру. Безусловно, гэта была такая актуалізацыя буквальная, безумоўна, так сказать. Гэта было наслоение своей задумы над задумой авторской. И этот же спектакль по этой же пьесе я бачил у Миколая Пенігіна у театрі Яни Купалы. Якая широта его уявлений об житті и об этой творчости. У меня была больше вузкая. У Пенігіна была еще больше вузкая, потому что там главное, так сказать, это як клумки грузят, так сказать, и увозят, буквально, так сказать, такие акцент бытовый, а у меня больше такие, публіцыстычныя, сатырычныя і так далей. І, безумоўна, ёсць творы, і ёсць, тады я бы так сказал, ёсць рэжысёры, якія з больш шырокім мысленнем пра жыццё, з большай філасофіяй, складам такім філасофскім, яны, безумоўна, тады па-іншаму ўсё гэта робяць. Ну, вось яшчэ адна цытата, якую мы падрыхтавалі для гэтай праграмы. Вышэйшы пілатаж, калі прысутнасць на сцэне акцёра для гледачоў становіцца адкрыццём. Вось чамусьці, на мой погляд, вот такіх адкрыццяў акцёрскіх яркіх постацяў не так шмат апошнім часам. Наше акцёрскае мастацтва зараз, і не толькі у нас, напэўна, і ў іншых дзяржавах, яно такое усреднённое. Няма тых адкрыццяў, якія былі. Хаця, кажа, няма таго, што раньш было, это зразумела, але прафесія акцёра – гэта ці высокае майстэрства, ці адкрыццё індывідуальнай асобы са сцэны. Калі немагчыма аддзяліць ролю ад артыста, тыя ўзоры, які мы ведаем пра такіх артыстаў, як Платонов, пра такіх артыстаў, як Дзядзюшка, пра такіх артыстаў, як Смактуновскі, дзе асоба дамініруе над усім, дзе драматургія становіцца часткай жыцця артыста.
Ну вось зараз вы выкладаеце, вы з такім багатым рэжысёрскім вопытам. Часта рэжысёры практыкі выкладаюць для будучых рэжысёраў, для будучых акцёраў. Гэта правільна ці вось трэба больш, так сказаць, спецыялістаў, тэарэтыкаў? Я лічу, што у тэатральных вузах патрэбны тэарэтыкі абавязкова. Таму што калі это все узровень інтэлектуальны звужаецца, тады і асоба не развіваецца. Недастаткова развіваць асобу ў плане тэхналогіі. Гэта можна выхаваць навыкі, больш можна выхаваць прафесійнасць, але асобы як такой не будзе, таму што інтэлект ён фарміруецца не толькі ад таго, што яму паказваюць, што сабой з'яўляецца та ці іншая прафесія, не толькі тое, што ён стараецца усвоіць гэтыя азы прафесіі і неяк іх развіць і так далей, але яшчэ наколькі ён цікавіцца, што робіцца ў сваім мастацтве і што вакол мастацтва. А гэта могуць, так сказать, данесці толькі тэарэтыкі. То вы кожны дзень сядзеце за камп'ютарам да абеда і пішаце кнігу, так? Так, да, безумоўна. Гэта кніга пра тэатр? Справа тым, што калі арганізоўваўся маладзёжны тэатр, дык я ўвёў такі парадак, што артысты павінны весці дзённік. Кожны тыдзень сабіралась трупа і абмяркоўвалі, што было на працягу тыдня. У асноўным гэта пытанні былі звязаны са стварэннем адпаведнай атмасферы тэатра. І калі я пайшоў з тэатра, я павінен сказаць, што гэты дзённік неяк аказаўся недзе там на смецці, таксама як шэраг пратаколаў в тэатры і так далей. Ну, на жаль, такое бывае. І вось я вырашыў, так сказаць, гэта ўсё неяк апублікаваць, але патрэбна было прыдаць таму ўсяму форму. Вось і таму, так сказаць, там такія вялікія тэксты, мае тэксты, якія раскрываюць механізм стварэння маладзёжнага тэатра, яго атмасферу, дзе ёсць две такіх лініі. Адна лінія звязаная з імкненнем, з памкненнямі калектыва, і другая лінія звязана з часам. А зараз кароткая наша апытанка, якую мы прапаноўваем усім гасцям маёй праграмы. Што для вас значыць любіць сваё? Любіць сваё, перш за ўсё, як гэта не банальна, гэта любіць тое месца, дзе ты знаходзішся, любіць тую зямлю, па якой ты ходзіш, любіць той народ, з якім ты жывеш, і быць патрыётам сваёй дзяржавы. Назавіце, калі ласка, 3 месцы, дзе, на ваш погляд, варта пабываць кожнаму беларусу. Я бы назваў першае, гэта пабываць в храме. Па-другое, я бы сказаў пабываць у музеях. І трэцяе, прачытаць хаця бы 10 кніжак нашых выдатных класікаў. А калі б у вас была такая магчымасць гіпатэтычная, з кім бы з выдатных, выбітных беларускіх асоб вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? Я хацеў бы сустрэцца зараз з Владимиром Семеновичем Караткевичем. Я бы хацеў сустрэцца з Петрашкевичем Алесем, з яго развагамі. Я бы хацеў сустрэцца Шамякіным. Як гэта не дзіўна. Ён вельмі быў культурны і вельмі пранікнённы чалавек. Я бы хацеў сустрэцца з Чыгрынавым. Скажыце, а вот каго з сучасных аўтараў сёння вы чытаеце і каго б параілі пачытаць? Не магу сказаць. На жаль. Што ж, вялікі дзякую вам. Я думаю, што вось гэтая сустрэча дапоўніць тыя нашы сустрэчы. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што
Сённяшнім маім суразмоўцам і госцем быў вядомы тэатральны рэжысёр, прафесар, выкладчык Рыгор Баравік. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.